Вітаю вас, шановная публіка. Можете лічыць, што гэта экстраны выпуск. З гадзіны на гадзіну, з дня на дзень, з тыдня на тыдзень пачнуцца тыя самыя падзеі ў Беларусі, пра якія мы даўно папярэджвалі. Вы на канале «Пара» ў сцэнаграфіі легендарнага радыё «Рацыя». Наш госць, аналітык, грамадскі дзеяч Сергей Бульба. Вітаю. Вітаю. Сергею, давай нагадаем, што ў Маскве ва ўікенд прайшоў парад да 9 мая. Ніколі яшчэ Пуцін так жаласна не выглядаў. Гэты фармат парада так вот настолькі ўсечаны. Там жа Пуцін заявіў, што вось вайна ва ўкраіне ідзе да свайго завяршэння. І здавалася б, все добра, все, вайна заканчваецца, там ніякіх турбулентнасцяў не павінна быць у Беларуси. Але вось ён той самы момант, самы небяспечны для нас. Што табе вядома ад выведак, ад крыніцаў унутры Беларусі? Што ўвогуле, што адбывалася на гэтым парадзе? Самае ж важнае для нас сустрэча Лукашэнкі з Пуціным. Куды там праціскалі Лукашэнку? Што здарылася, што мы записываем гэтае відэа? Ну, глядзіце, я б сумясціў некалькі, скажем так, паверхаў інфармацыйных пласкасцей. Сапраўды было відаць, што Лукашенко рыхтаваўся да сустрэчы з Пуціным. У выніку мы бачым, што 9 траўня Лукашенко о 13 гадзіне быў ужо ў Менску. Все это сведчыць пра тое, што з Пуціным размова не пайшла. З Пуціным размовы ягонага слухаць Лукашенко не сталі. Лукашенко таму як бы так разгарнуўся і аператыўна сваліў адтуль. Это одно. Другое, поговорваюць, што там як бы так Путін дастаткова жорстка Лукашенко выказаўся, што ты не выконваеш тое, што нам трэба, тому грошай не будзе. Это одна плоскасць. Другая плоскасць, глядзі, зараз пастаянна ідзе падрыхтоўка, як бы так можна по-рознаму ставіцца да інфармацыі, якая ідзе з Украіны па Беларусі. Таму што трэба разумець, што Украіна пастаянна спрабуе трымаць сваіх, як бы так, у тонусе, што называецца, свае ўзброеныя сілы, у тым ліку, якія на беларускім накірунку. Але ж пры гэтым, пры ўсім, як бы так, што называецца, не бывае дыма без агню. У тым ліку мы пачалі як бы так абмяркоўваць чарговы раз, напрыклад, военная разведка украінская упэўнена, што вот летні завтрашняга дня пачнуцца нейкія правакацыі на беларуска-украінскай мяжы. Я не ведаю, так это не так, бо наколькі я часам сутыкаюсь, украінцы перыядычна, у іх такая хваля бывае, што яны упэўнены, што прямо завтра беларусы прыйдуць. Але ж тым не менш, я просто пералічу тыя сведчанні, якія сапраўды падводзяць да думкі, што нешта сур'ёзна рыхтуецца. Глядзіце, па-перш за ўсё, Николай Карпенков, добра вядомы нашаму слухачу. Не вылазіць з Гомеля? Не вылазіць з Гомельскай вобласці, да. Ён менавіта там зараз чаруе. Это небяспечны сігнал, таму што мы разумеем, хто это чалавек, як ягоныя амбіцыі. Лукашенко як бы так асцерагаецца, ён асцерагаецца яго здымаць з пасады. І вот зараз такое ўражанне, што як кампрамісны варыянт, што ў прынцыпе, што Карпенков якраз здзейсніць рукамі тых ОСН-аў, атрадаў спецыяльнага назначэння, якія, нагадаю, створаны якраз з былых байцоў спецназа ўнутраных войск і перамешаныя з вагнерамі. Вот якраз этими атрадамі і будзе здзейсняцца правакацыі як бы так на украінскім накірунку. Далей, глядзіце, сілы спецыяльных аперацый пастаянна перыядычна праводзяць навучанне, коўзаюцца ўздоўж беларуска-украінскай мяжы. І наколькі мы маем інфармацыю знутры, якраз з падраздзялення гэтых ССО, ім даюць вывучаць менавіта ландшафт Ровенскай і Львоўскай абласцей. То бок это цалкам верагодна. Я не веру ў заход беларускіх узброеных сіл на украінскую тэрыторыю, бо яны будуць знішчаны за колькі сутак, тут без варыянтаў. А такія шкодніцкія дзеянні, якія прымусяць Украіну перакінуць колькі баявых брыгад менавіта з запорожскага накірунку на беларускі накірунак, это я цалкам не выключаю, што это Пуцін можа патрабаваць. Другі, глядзіце, вельмі небяспечны момант, інфармацыя канкрэтна па Мазыры. Мазыр конкретно звязаны ў першую чаргу это НПЗ. Украіна як бы так допускала пагрозы, што можа разграміць, то я асцерагаюся, каб русакі это самі не зрабілі.
Супрацьпаветраная абарона, ў прынцыпе, там сумесная. Там і беларусы стаяць, і русакі таксама пільнуюць і ТНПЗ, таму што ён, відаць, важны для іх. Я нагадаю, што там вырабляецца у тым ліку і авіяцыйны керасін, такі важны зараз для России, для расійскай знішчальнай авіяцыі. Так. Вот что самое небяспечнае, то, што у Мазыры з'явілася, это ўжо з месяц, это супадае, у прынцыпе, з пачаткам, калі там Карпенкоў шчыльна стаў працаваць. У Мазыры, менавіта ў Мазыры стала дуже багата барадатых хлопчыкаў з баявой выправкай. Мы былі зацікавіліся, дзе ж это, у якіх узброеных сілах беларускіх дазволена хадзіць з барадой. Аказалася, кантрактнікі ўнутраных войск і ОМОН. Але ж пры кантакце вот з гэтымі самымі барадачамі, якія раптам з'явіліся ў Мазыры, яны, дарэчы, ходзяць пастаянна з кароткастволам. То бок у іх пад вопраткай зброя, да. Для каго, для чаго? Прычым частку з іх уладкавалі менавіта па лініі Міністэрства здраваахранення. Яны разам з беларускімі лекарамі ўзаемадзейнічаюць. І глядзіце, вот тут самае небяспечнае, то, што з'явілася інфармацыя, што завезлі літаральна на тыдні завезлі багата штучнай крыві. То бок рыхтуецца да чаго, што будуць нейкія масавыя, я не ведаю, багата параненых ці што. То бок я абсалютна не выключаю, што расіяне такім чынам, яны самі зробяць, яны могуць запусціць свае дроны, на якіх зараней будзе напісана «Made in Ukraine» ці што-небудзь такое, да, што-небудзь на украінскай мове, запусціць па НПЗ для таго, каб потым, у прынцыпе, каб вінаваціць, што это зрабіла Украіна. Вот это самы небяспечны момант, які зараз. Ну, я пры гэтым хачу одну рэч сказаць. Прогучалі сілы спецыяльных аперацый, там, АМАП і всякое такое. І што нібыта вот это вот Карпенкоў негадзяй все рыхтуе, а Лукашенко з парада зляцеў, размова не пайшла, вот ён не хоча, і Церцель не хоча, а вот Карпенкоў негадзяй, значыцца, рыхтуе з расейцамі аперацыю. Я думаю, што все это все адно з санкцыяй Лукашэнкі, што ён пры справах, але вось такім чынам таксама сее такія наратывы Карпенкоў. А Александр Ігорыч таксама ў курсе в эту справу падпішацца, калі гэта пачнецца. Безумоўна, Евген, это ўсё са згоды, конечно, Лукашэнкі. Без яго, это самое, ніхто по этих вагнераўцаў, это не ОМОНовцы, это менавіта вагнераўцы. Это менавіта вагнераўцы, да. І вот яны якраз для чаго яны там, і чаму яны са зброяй пастаянна, і навошта яны там, і навошта ім раптам спатрэбілася багата штучнай крыві, то бок для чаго яны рыхтуюцца, вот это вот вельмі небяспечны сімптом. Причем, заўважце, это вот такой з'явы не назіраецца па астатніх гарадах беларускіх па Гомельскай вобласці. Хаця было б лагічна меркаваць, што бліжэй да украінскай граніцы якраз это мае быць. Не, вот менавіта толькі ў Мазыры мы пакуль адзначылі такі факт. А это вагнераўцы якраз тыя, якраз з гэтых ОСН-аў, атрадаў спецыяльных прызначэнняў, якраз які Карпенкоў і курыруе. Сергей, ну дык патлумаш, калі ласка, чаго ты чакаеш, што пачнецца? Будзе правакацыя з ударам па... Тэарэтычна зараз разважаем. З ударам па нафтаперапрацоўчым заводзе. Вот Украіна напала, негадзяй. Значыцца, і што пачнецца пасля? Ну, слухай, ну іх, калі яны завезлі сапраўды вот эту кроў для таго, каб што яны разлічваюць, што будзе багата параненых, то, в прынцыпе, это мэтанакіраванае будзе і ПСО для таго, каб узбудзіць беларусаў, што бачыце, вот шкодныя украінцы, што зрабілі, і таму ледзь вот беларусы мусяць ледзь не на свяшчэнную вайну падняцца. Яны ж рускія любяць, у прынцыпе, такія загоны закідваць. Ну. Таму я не здзіўлюся. Глядзіце, самыя першыя шахеды, калі яшчэ Іран дэманстраваў, у іх уже колькі гадоў таму была, скажем так, ну, нават не фура, а меншая пландека, так званая, калі скажем так, машина с фургончиком едет, тент откидывается, а там под углом 60 градусов те самые направляющие, и стоят 4 шахеда амаль вертикально. То бок яны стартуюць, вот тент откинул, стартанули, то бок нават з беларускай тэрыторыі, залетели на украинскую, как можно было сказать, потом показать, что вот по радарам отсочили их рух, да. То бок, ну, и засведчат, что это украинские дроны разгромили
Мазырскі НПЗ, вот столькі беларусаў загінула, столькі беларусаў паранена. То бок, ну вот для таго, каб выклікаць усё ж такі да ў беларусах нянавісць да ўкраінцаў, і для таго, каб беларусы ў прынцыпе я не бачу нават вот сярод нават байцоў спецназа беларускага, сярод сіл спецыяльных аперацый ёсць, канешне, такія рэмбы, якія ўпэўнены, што яны здольныя як бы так змагацца на роўных, але ж большасць не хоча ваяваць. Вот у чым сэнс, разумееш? Ніхто, ні ССО, ні ТОСН у тым ліку. Ну але ж вот для таго Москва і стварае як бы так сітуацыю, каб менавіта прымусіць беларусаў цягнуцца. Украінцы, папраў мяне, калі я не маю рацыю, чакаюць з гэтай правакацыі ўжо з 5 траўня, правильно? Да, это уже не першы раз інфармацыя, да, калі Украіна вот і зараз яны лічаць, што вот у панядзелак летні нешта пачнецца з беларускага боку. І тут важна нашым гледашам патлумачыць, чаму Расіі это можа быць вельмі выгадна. Ну, ўжо прагучала тое, што вот адцягнуць украінскія кантынгенты, так, каб паслабіць там фронты на ўсходзе Украіны. Но яшчэ адна вельмі цікавая рэч, вот, выгадная стратэгічна Пуціну, што калі пачнецца, калі атрымаецца беларусаў і украінцаў стравіць, то можна вот эту нагоду скарыстаць для ўводу сваіх кантынгентаў, каб зноўку взяць Беларусь пад стратэгічны кантроль. І не толькі взяць, а яшчэ і, напрыклад, вось у гэтым хаосе Александра Рыгоровича скінуць і паставіць таго ж Карпенкова. Правільная логіка? Логіка правильная, што Карпенков якраз можа быць вот этим часова прызначаным гауляйтарам. Сілавікі, да, практычна сілавікі ў 20-м годзе это не Лукашенко перамог беларускі народ, это якраз здрада сілавікоў прысягі. І зараз яны як бы так у іх расце ўпэўнены, што это толькі дзякуючы ім Лукашенко захоўвае сваю пасаду. Ну але ж яны не разумеюць, што як бы так эканамічная складовая, яна для іх это незразумелая. Таму і той же Карпенков можа лічыць, што ён будзе добрым гауляйтарам і як бы так узвінціўшы градус гвалту, што ён будзе трымаць беларусаў падпарадкаванне. Але ж это не ўвесь яшчэ аспект. Глядзі, калі Беларусь зараз уцягваецца ў вайну, то это зрывае цалкам трэк перамоваў пра вялікую сделку з Трампам, якая для Расіі, я так разумею, яна ўсё менш ім падабаецца. То бок яны бачаць, што Лукашенко можна сасклізнуць і можа знайсці фінансы якраз у Злучаных Штатах, а вот это для Расіі вельмі непажадана. І ў прынцыпе, уцягнуўшы Беларусь у вайну з Украінай, нават вот чыста на ўзроўні правакацыяў, это прывядзе да таго, што вялікая сделка будзе як бы так, ну, на бліжэйшы час спыненая. А з другога боку, глядзі, вот пагаварыўшы з рознымі як бы прадстаўнікамі розных ведомстваў, ну вот яны лічаць, што ўсё ж такі, што вот, напрыклад, украінцы, баявыя афіцеры, да, якія зараз перайшлі да аналітыкі, ну, таму што, як бы так, па стану фізічнага здароўя, хто там страціў руку, нагу, то я чаму падкрэсліваю, што это не чыстыя псошнікі, а менавіта баявыя афіцеры, якія, маюць як бы кема і разумеюць, пра што гавораць. То вот яны прагназавалі, што Расія пойдзе на Прыбалтыку недзе летам 27-го. То гледзячы, як развіваюцца зараз падзеі на запарожскім накірунку, яны не выключаюць, што Пуціну спатрэбіцца як бы так лёгкая пераможная вайна менавіта зараз ужо ў 26-м годзе. Вот чым сэнс. То бок ты маеш на ўвазе цалкам узяць Беларусь пад стратэгічны кантроль, пазбавіць незалежнасці, Лукашенко скінуць, што вот вернулі у лона расійскай імперыі Беларусь. Ты гэта маеш на ўвазе? Перамогу паказаць? Я маю на ўвазе, што беларускі балкон скарыстаць. Вот глядзі, як Кітай скарыстоўвае Расію, ім не шкада рускіх. Колькі рускіх загіне ў этой вайне, таму што Кітаю выгодна гэтая вайна. Так жа ж і рускім не шкада будзе беларусам. Я ўсё ж такі лічу, што наша беларускае войска сапраўды русакі рыхтуюць менавіта на балтыйскі накірунак. Ты маеш на ўвазе ў 26-м годзе вайной на Балтыю? Да, это апінія якраз тут баявых афіцераў украінскіх, да, што могуць перанесці з 27-го на лета 26-го. Да. То бок яны зараз праводзяць правакацыю ў Беларусі, Украіна напала, штосьці, значыцца, пачынаецца варушняк на беларуска-украінскай мяжы, там з заходамі ДРГ ва ўкраіну, там са спробамі, можа быць, там атамную станцыю, там пад кантроль узяць, цяжка ўявіць, наколькі это можа быць магчыма, ну, карацей, нейкі варушняк. Надо братьям беларусам памочь,
Яны ўводзяць кантынгенты і ўжо з Беларусі проста не выходзяць. Разбіраюцца з Лукашэнкам і рыхтуюць у хуткім часе вайну. Заход на Балтыю, напрыклад. Глядзі, я вот звязваю два прызначэнні. Я не здзіўлюся, узгадай, хто у нас Гродненскай вобласцю кіруе зараз. Былы міністр унутраных спраў, да? Караеў. Караеў. Якім чынам ён там аказаўся? І што ён там робіць? А Гродненская вобласць, калі паглядзець па канцэнтрацыі якраз беларускіх вайсковых падраздзяленняў, зараз па шчыльнасці самая як бы вялікая. Ну, Караеў у нас асецін, так? Чалавек з Расіі, які апынуўся міністрам унутраных справаў Рэспублікі Беларусі, от у 20-м годзе нібыта пайшоў цень у Гарадзенскую вобласць, і там гэтыя гады прамышляў. Но спачатку ён быў спецпрадстаўніком. Градзенская вобласць, это, калі мы памятаем, якраз уся нелегальная міграцыя, это в основном через іх шла. Это і Польша, это і Літува, это і Латвія. Да. То бок спачатку ён вывучаў курыру вот гэты накірунак. На другі накірунак, такі ж небяспечны, такі ж, у якім зацікаўлены Москва, у якім зацікаўлена. Зараз я не здзіўлюся, калі Карпенкоў ўсё ж такі стане адказным. Фармальна, нефармальна, будзе ён прызначаны, не будзе. Але ж фармальна тое, што ён зараз месяц ужо не вылазіць з Гомельшчыны, это гаворыць пра тое, што два Гродненшчына і Гомельшчына, якія аддаюць якраз, скажем так, людзям з рускамірскімі мазгамі. У чым сэнс, у чым логіка? Таму я абсалютна, як бы так, па Прыбалтыцы, глядзі, ну, напрыклад, разумныя людзі ў Прыбалтыцы як бы так не сумняваюцца, што будзе напад, яны сумняваюцца проста калі. Сярод украінцаў у тым ліку ходзіць такая інфармацыя, што быццам бы Трамп даў дабро Пуціну на тое, што Пуцін забірае пад сябе ўсё постсавецкай прасторы. То бок, гледзячы, як развіваюцца падзеі, я так разумею, што калі русакі пачнуць граміць Прыбалтыку дронамі, і НАТО не дапаможа, а НАТО падобна, што рэальна не дапаможа, таму што і тыя ж палякі, напрыклад, ну, вот я чым далей, тым болей гляджу, што палякі зробяць выгляд, што нас это не датычыць. Што типа мы пачакаем, што вот мы дамовімся, мы не будзем удзельнічаць. То бок практычна на сённяшні дзень і Трамп, ты ж бачыш пасля вот этой Армузскай пралівы, калі это сам протокі, калі Еўропа адмовілася як бы так безапеляцыйна падтрымліваць Трампа, Трамп таксама скажа, што я не буду вас падтрымліваць. І ўсё это на карысць толькі Расіі, разумееш? Ну, я скажу то, што я заўважаю і пра што я ведаю знутры краіны. Ну, па-першае, Лукашенко разумее, і Лукашенко-цэнтрычныя вот всякія людзі ў пагонах, яны разумеюць, што калі вот ажыццявіцца сцэнарый, які зараз мы абгаварылі, то Лукашенко ўжо не патрэбны, канец яму. І многім з іх таксама. Таму ж Церцелю, который этнічны паляк, яны палякаў ненавідзяць. Значыцца, Лукашенко разумее, што ён проста можа страціць уладу, рыхтаваўся, і там варыянты эвакуацыі з Беларусі прапрацаваныя, і грошы яны ўжо там свае ўладкоўваюць. Это ўсё зразумела. Ну, уладу губляць не хацелася б. Па ідэі, яны вот гэты сцэнар ужо даўно павінныя былі да яго падрыхтавацца. Ён невыгадны ні Лукашэнку. Лукашенко разумее, што зараз вот пры дапамозе Трампа ёсць магчымасць, значыцца, здзейсніць разварот. Там можа эканоміка ў Расіі дэстабілізавацца, ён сваю можа зберагчы, калі атрымаецца дыялог з Захадам наладзіць, так, пры дапамозе Дональда Трампа. Яму гэты сцэнары не патрэбны. Як сябе Лукашенко павядзе? Я яшчэ, даруй, калі ласка, скажу, што такія людзі, як Карпенкоў, карацей, у пэўных уплывовых ведомствах ужо наўпрост кажуць, што мы ўжо зразумелі, хто такі Карпенкоў, хто такі Гігін, от вся эта прарасійская пятая колона, што это ворагі. Як сябе зараз павядзе Лукашенко? Вось гэта інтрыга. Як ты думаеш? Ну, слухай, ну ёсць інфармацыя, што быццам бы ўсё ж такі да восені, там это самае Карпенкова ўсё ж такі здымуць. Это не першы раз інфармацыя, прычым эта інфармацыя з главка выходзіць. Вот у чым сэнс. Але ж, ну, маім разуменні, што Лукашенко якраз асцерагаецца яго здымаць, як бы так асцерагаючыся рэакцыі з Масквы. Вот і ўсё. Пакуль Расія не дэстабілізавалася, чакае. Але можа не дачакацца, можа пралічыцца, як у 20-м годзе нарабіў стратэгічных памылак і зараз можа, на жаль, іх нарабіць. Сабе на бяду і нам на бяду. Сергею, што это все азначае для беларусаў? Вот маё апошняе пытанне.
Ну, людзі думаюць проста, хай сабе вошкаюцца на беларуска-украінскай мяжы, там нас не зашэпяць. Ну, як ты думаеш, рэалістычна для нашых людзей, што это будзе азначаць? Таму што там у некаторых ведомствах вельмі і вельмі баяцца гэтага сцэнара да панікі. Глядзі, па-першае ўсё, Лукашенко зрабіў вялікую памылку, калі дазволіў размяшчэнне, прынамсі заключэнне дагавора пра размяшчэнне ядзернай тактычнай зброі на беларускай тэрыторыі. Это траянскі конь, які ў прынцыпе ніхто не ведае, ёсць гэтая зброя, няма на беларускай тэрыторыі. Але ж зараз Расія заўсёды можа ўвесці свае войскі, патлумачыўшы для міжнароднай супольнасці, што мы ўводзім толькі для таго, каб, крый Божа, ядзерная зброя не патрапіла ў рукі нехарошым людзям. То бок это один бок. Другі бок, вот калі, напрыклад, у МЗР праводзіцца вот такая правакацыя, калі русакі самі сваімі дронамі з надпісамі, што это зарыд на Украіну за Бандеру, як бы знішчаюць беларускі НПЗ і ў прынцыпе ўцягваюць Украіну ў разборкі, то Украіна, крый Божа, калі нейкія, скажем так, беларускія падраздзяленні рызыкнуць зайсці на украінскую тэрыторыю. Пасля этого Украина спокойно может заходить за своими войсками, повторять, скажем так, заход на Курскую область, займаючи, як бы так, ну, всю Беларусь. Я не ведаю, коли Лукашенко, як бы так, различивая на такий вариант, то, ну, его шансов, як бы так, я не думаю, что Зеленский и оточение покинуть его наместником. Так што бяда ў тым, што вельмі б не хацелася, каб нас, беларусаў, не так багата. Я кажу пра ўсіх, што чырвона-зялёных, што падбел чырвона-белых, нас не так багата разам. Таму вельмі б не хацелася, каб мы былі ўцягнутыя ў вайну. А Расія стараецца это зрабіць. Ну і паўтаруся, калі ўсё ж такі пачнецца, як бы так, ну, такія вот шкодніцкія дзейнасці з беларускага боку, то Украіна наўрад ці ўжо стане тады, у прынцыпе, трываць. Я і так здзіўлены, колькі цярпення яны праявілі. Узгадай, што з беларускага боку яны падлічылі каля 720 ракет запусцілі русакі з нашай тэрыторыі па Ўкраіне. У Украіны хапіла мазгоў, як бы так, ну, не рушыць разуменне паміж нашымі народамі ўшчэнт не разбіваць. То бок, а вот калі з беларускага боку і рукамі беларусаў, хаця б намінальных беларусаў з беларускімі пашпартамі пачнуцца шкодніцтвы, то я не ўпэўнены, што Украіна ўтрымае сябе. Ну, тое, што Украіна тут магла б Беларусь заняць, это крайне малаверагодна. Сіла ў іх для гэтага няма. Тут жа маскалі зарыентуюцца, увядуць кантынгенты, якраз такі скарыстаючы вось гэтую. Вот такая калізія, скарыстаючы гэтую сітуацыю, возьмуць пад стратэгічны кантроль. Вайна, ракетныя ўдары, дронавыя ўдары, нешта будзе ў дамы патрапляць. Ну, разам з тым, все адно відавочна, што ў сённяшні момант, калі ўжо все паслабляецца, Расія парад гэты паказаў, што вот это той момант, калі ад Расіі трэба трымацца далей, трэба скарыстоўваць магчымасці, трэба наладжваць адносіны з Украінай, ценявым, не ценявым шляхам. Божа, ну калі не можаце, калі баіцеся, да нас звярніцеся, мы дапаможам. З Украінай, з краінамі еўразвяза. Все ж ёсць для гэтага магчымасці. Пры дапамозе Дональда Трампа. Все можна яшчэ правернуць, не давесці да катастрофы. Я ўсё ж такі вельмі хочацца мне спадзявацца, што сярод беларускіх генералаў, я, правда, не ведаю, якога ведомства, знойдуцца людзі, якія разумеюць, што нам, беларусам, няма іншага месца на планеце. Богам дадзеная нам вот одна наша краіна, да, невялікая, але ж пры гэтым утульная, комфортная. Ну. Таму я вельмі спадзяюся, што ўсё ж такі знойдуцца тыя, хто як бы так знутры падтрымае, каб мы ўсё ж такі здолелі разам зберагці нашу вінаку Беларусь. І не дапусціць, каб нас ўсё ж такі канчаткова ўцягнулі ў эту вайну. Я, ў прынцыпе, зараз бачу, што наша з вами мэта – это давесці менавіта, што рыхтуецца такая правакацыя, і, магчыма, як бы так, эта інфармацыя дойдзе да іншых ведомстваў беларускіх, да, і што яны здолеюць прыпыніць гэтае дзеянне Карпенкова з ягонымі вагнераўцамі разам. Шаноўныя гледачы, Расія наш гістарычны вораг. Было 19 буйных войнаў. Все это у мозгах людей спрабуюць зацерці, прыбіраюць з падручнікаў па гісторыі. Но это факт, гістарычны факт. І сёння можа здарыцца катастрофа, але калі беларусы разумныя і зробяць усё правільна, ну катастрофы вот гэтага моманту X, а вот ён зараз наступае, таму мы записываем гэта відэа, гэта інфармацыя агучаная ад вельмі сур'ёзных людзей.
Вось ён гэты момант, і нельга зараз нарабіць памылак. Дзякуй, Сергей, за ўдзел. Жыве Беларусь! Жыве вечна.